Вітаю тых, хто да нас далучыўся. Мы пачынаем прэзентацыю вынікаў даследавання інстытута палітычная сфера пра трэнды адукацыйнай міграцыі. Беларускія студэнты ў Еўропе і Расіі. Пра вынікі гэтага даследавання нам раскажуць Лізавета Пракопчык, інстытут палітычная сфера, і Андрэй Казакевіч, дырэктар інстытута палітычная сфера. Спадар Андрэй, вам слова. Добрый день. Дякую вялікі за магчымасць выступіць тут. Дякую всім, хто падключыўся да прэзентацыі. Сама ідэя даследавання узнікла некалькі год таму. І першы выпуск аналізу прысутнасці студэнтаў у Еўрапейскім Саюзе, а таксама Расіі, быў зроблены Інстытутам палітычная сфера ў мінулым годзе. Вынікі былі апублікаваныя. Ну і зараз мы хацелі прэзентаваць уже другі выпуск гэтага даследавання, які б зафіксаваў, даў некаторую дадатковую інфармацыю, але перш за ўсё адзначыў тыя тэндэнцыі, якія мы можам бачыць, зыходзячы ўжо з новай статыстыкі. Пасля што адбылося, якія лічбы хутчэй сталі даступныя за апошні год. Ну і тут я хацеў бы перадаць слова Лізавеце як уласна асноўнаму даследчыку ў гэтым праекце. Калі ласка. Прабачце. Добрый дзень. Так, я сёння хачу прадставіць гэтае даследаванне. Я бы пачала з таго, што не вельмі проста было насамрэч збіраць усе гэтыя дадзеныя. Насамрэч і па сённяшні дзень гэта не вельмі проста, таму што сацыялагічныя інстытуцыі працуюць не даволі хутка, і ў нас па сённяшні дзень няма па даволі важлівых краінах, напрыклад, па гэтым навучальным годзе інфармацыі. Тут бы насамрэч я зноў бы перадала слова Андрэю, тады атрымліваецца, каб ён расказаў пра некаторыя пытанні, якія былі праведзены. Перад пачаткам самога даследавання хацелася б нагадаць пра вынікі апытання, якое было праведзена Інстытутам палітычная сфера ў жніўні 23 года, то есть год таму, больш за год таму, і задавалася пытанне, калі б вы прыйшлося выбіраць, у якую краіну адправіць дзяцей вучыцца. Тут справа тычылася ўсіх магчымых катэгорый, то якую краіну для навучання вы выбралі. У дадзеным выпадку дазвалялася некалькі адказаў, таму сума перавышае 100. Але вось з гэтай табліцы бачна, што больш за палову людзей, каля 52%, яны сказалі, што выбралі б Беларусь, што можна лічыць, напэўна, не вельмі высокім паказчыкам. Каля 41% выбралі Расію. Наступным ідзе адна з краін заходняй Еўропы ці ЗША 38%, Польша 22%, 18% Кітай, 6% Літва, ну і іншыя краіны, ці няма адказу, гэта 30 і 10. З гэтай графікі ўжо можна бачыць, што в прынцыпе людзі ў Беларусі вельмі сур'ёзна разглядаюць заходні накірунак для атрымання адукацыі, і ён з'яўляецца вельмі прывабным. Калі паглядзець
сукупна країни Європи, які називалися, ну, маю на увазі країни Європейського зв'язу, перш за все, да, а так само Заходня Європа, США, от калі гэтай катэгорыі аб'яднаць, то лічбы параўнальныя, ці нават вышэй па асобным катэгорыям, чым выбар на карысць Беларусі і тым больш Расіі. Ну, але гэта чаканні. Зараз мы паглядзім, як сітуацыя выглядае на самой справе. І вот наступны слайд. Тут можна бачыць колькасць студэнтаў, якія навучаюцца у беларускіх студэнтаў, якія навучаюцца ў еўрапейскіх краінах, і як гэта сітуацыя змянялася за апошнія гады. Можна бачыць, што зараз ўжо больш, ну, зараз маецца на ўвазе на мінулы навучальны год, таму што на гэты год яшчэ інфармацыі няма. Больш за 18 тысяч студэнтаў з Беларусі навучалася ў еўрапейскіх універсітэтах. Тут вельмі добра бачна, што за апошнія 10 год дынаміка была вельмі пазітыўная і рост амаль што ў 2 разы, вот у параўнанні з тым, што было 10 год таму. Асаблівы імпульс да выезду студэнтаў мелі две падзеі. Першая – гэта палітычны крызіс 2020 года, а таксама пачатак вайны Расіі супраць Украіны у 2022 годзе. Ну і трэба сказаць, што вот сукупна вось гэтая колькасць людзей, якія вучацца ў Еўропе, яна значна перавышае колькасць тых беларускіх студэнтаў, якія навучаюцца, напрыклад, у Расіі. Ну, пра гэта яшчэ Ліза будзе казаць больш падрабязна, але там каля 11 тысяч, прынамсі, вот на гэтыя, ну, на апошнія даступныя для статыстычнага аналізу гады. Такім чынам, відавочна, што еўрапейскі накірунак і еўрапейская адукацыя з'яўляецца, прынамсі пакуль што, да, асноўным накірункам для маладых беларусаў, якія хочуць атрымаць адукацыю за мяжой. Ну, а зараз перадаю слова Лізе для большых дэталяў па асобным краінам. Так, я бы ад пачатку тады расказала пра тое, навошта і як мы рабілі гэтае даследаванне. Ну, тэма, па-першае, цікавая. Ёсць пэўная занепакоенасць у тым, ці мы там перамагаем у гэтай вайне за моладзь і за адукацыю ўвогуле. Таму такая у нас была мэта, мы хацелі даследаваць гэтыя дынамікі, фактары, кірункі міграцыі за апошнія 10 гадоў. І мы ўлічвалі ў гэтых падліках студэнтаў, студэнтак бакалаўрыяту, магістратуры і доктарскіх праграм. А ў выпадку Расіі ўлічваліся яшчэ і студэнты, студэнткі спецыялітэту. Агульная карціна такая, што у Еўропе лідуе Польшча, што даволі відавочна. Асноўнымі кірункамі, акрамя Польшчы, з'яўляюцца Літва, Нямецчына і Чэхія. Штогод колькасць беларускіх студэнтаў за межы расце прыкладна на 10%. І у Беларусі тут варта дадаць, што колькасць студэнтаў штогод падае, апошнія 10 гадоў прыкладна на 5%. Тут можна проста паглядзець так на дынаміку ў Польшчы, Нямецчыне, Літве і Чэхіі. Тут проста выразна бачна, наколькі Польшча лідуе у параўнанні з усіма гэтымі краінамі. Што варта сказаць пра Польшчу? Польшча заўсёды карысталася ўстойлівым попытам. Штогод, пачынаючы з 2013 года, было прыкладна плюс 500 новых студэнтаў, студэнтак з Беларусі у Польшчы.
У 2017 годзе зараз на графіку можна будзе паглядзець, што вось у 2017-2018 годзе такі выбухны трошкі рост атрымаўся. Гэта ўсё праз тое, што ў Польшчы прынялі закон пра тое, што ўсе, хто валодаюць польскай на ўзроўні C1, могуць бескаштоўна навучацца ва ўсіх дзяржаўных навучальных установах. З таго моманту рост стаў яшчэ больш відавочным, прыкладна 1000 студэнтаў у год. Ну і самы выбухны рост на дадзены момант мы можам назіраць у 2022-2023 навучальным годзе. Там за год дадалося 1600 беларускіх студэнтаў і студэнтак. Тут варта яшчэ дадаць, што беларусы, хоць і не вельмі моцна, але даволі выразная група замежных студэнтаў у польскай адукацыі. Мы займаем так другое месца пасля украінскіх студэнтаў па колькасці ў Польшчы. Тут наконт Літвы зараз больш Андрэй распавядзе. Літва застаецца таксама важным накірункам для праезду беларускіх студэнтаў. Ну, натуральна, што значна менш, чым у Польшы, але тым не менш, вось на гэтым графіку мы можам бачыць, якая дынаміка была за апошніх 10 год. Ну і да 2020 года ішло пастаяннае зніжэнне колькасці беларусаў, якія вучыліся ў Літве. Калі на пачатку іх было каля 1700, напэўна, так, у 2013-2014 навучальным годзе, то ў 2019-2020 годзе іх было менш за 1000. Ну, але з таго часу дынаміка была пазітыўная, ну і фактычна все вярнулася да таго стану, які быў на пачатку перыяду нашага аналізу. І зараз колькасць беларускіх студэнтаў перавышае 1500 чалавек. Наступны слайд. Як і у Польшы, беларусы з'яўляюцца важнай часткай замежных студэнтаў у Літве. Ну, гэта другая краіна у ЕС, у Еўропе, дзе студэнцтва беларускае, яно важнае. Ва ўсіх астатніх краінах яны твараюць зусім незначную групу, літаральна некалькі адсоткаў, але ў Літве яны складаюць больш за 15%. Ну, трэба сказаць, што раней, 10 год таму, гэта доля была значна большая, і беларусы складалі больш за палову ўсіх замежных студэнтаў, але з таго часу літоўскія універсітэты праводзілі кампанію па прыцягненню новых замежных студэнтаў. Ну і зараз вось доля беларусаў знізілася да 15%. На першым месцы зараз знаходзяцца украінцы, гэта каля 20%. Галоўным чынам за падзеяў 22 года. І толькі от пасля пачатку вайны, уже з 22-23 навучальнага года, украінцы абагналі беларусаў па колькасці. І хаця да гэтага беларусы былі асноўнай замежнай групай. Так, далей. Так, далей мы пераходзім да Нямецчыны. Тут варта сказаць, што дынаміка вельмі падобная на літоўскую. Да 2020 года назіраўся спад. Недзе ад года ў году адрознівалася, карацей, недзе больш, недзе менш. Але пачынаючы з 2020 навучальнага года трошкі дынаміка выправілася і стала больш пазітыўнай. Але, канешне, яна не такая выбухная, як, напрыклад, у Польшчы ці Літве. Прычын гэтаму шмат. Па-першае, зашмат перашкодаў для паступлення. Беларускія, там ёсць пэўнае патрабаванне па колькасці грошаў, якія мусяць быць на рахунку.
і патрабаванне для візаў. Карацей, гэта ўсё не вельмі проста. Да таго ж, нямецкія універсітэты больш спецыялізуюцца на праграмах для магістраў і доктарскіх праграмах. Для такіх студэнтаў, навучэнцаў больш за ўсё прапануецца, напрыклад, стыпендыяў, і відавочна, што Нямецчына больш зацікаўленая ў больш адукаваных кадрах. Але у Нямецчыны ёсць і пазітыўныя бакі. Напрыклад, пасля выпуску з універсітэта там можна 18 месяцаў знаходзіцца для пошуку працы, але відавочна, што гэта не настолькі пераважвае тыя недахопы, якія зараз ёсць для беларускіх студэнтаў і студэнтак. Што тычыцца Чэхіі, то тут ад года ў год назіраецца ўстойлівы рост цікаўнасці. Тут варта зазначыць, што ў 2022 годзе былі ўведзеныя абмежаванні для беларускіх студэнтаў. Ім, каб атрымаць студэнцкую візу, трэба было атрымаць стыпендыю на навучанне ў Чэхіі. Гэта было абавязковым патрабаваннем, але, як мы бачым, асабліва гэта не паўплывала на цікаўнасць да Чэхіі. Падаецца, што людзі з гэтым спраўляюцца, знаходзяць стыпендыі і з радасцю едуць вучыцца ў Чэхію. Тут мы плавна пераходзім ужо ад еўрапейскіх краінаў да проста сітуацыі са студэнцтвам трохі знешняй. Тут нельга не сказаць пра Расею, таму што сітуацыя там наступная, што да 2022-2023 года насамрэч дынаміка была збольшага адмоўная. Студэнтаў паступала амаль з кожным годам усё менш і менш. Але умовы для паступлення якраз вось у 2022-2023 годзе для беларускіх студэнтаў палепшыліся, і у 2023-2024 годзе, які гэты дадзены мы ўжо маем, у Расіі навучалася больш за 11 000 чалавек, што вельмі падобна да той лічбы, якую мы зараз маем у Польшчы, што з'яўляецца такім трошкі пужаючым сігналам, як для мяне. Тут варта яшчэ зазначыць, што не толькі студэнты самі едуць актыўна ў Расію навучацца, але і павялічваецца колькасць студэнтаў і студэнтак, якія вучацца па міжнародных дамовах. Гэта ў 2013-2014 годзе гэта было каля 300 чалавек, а ўжо ў гэтым навучальным годзе, у папярэднім навучальным годзе гэта было каля 2600 чалавек. То бок амаль у 10 разоў павялічылася колькасць студэнтаў па міжнародных дамовах у Расіі. Так, тут вось можна пабачыць, як ідзе зараз барацьба гэтая паміж Польшчай і Расіяй. На жаль, дадзеных па 2023-2024 навучальным годзе у нас яшчэ няма ад Польшчы, таму тут мы не можам параўнаць. Але калі, канешне, глядзець на дынаміку, то, напэўна, Польшча ўсё яшчэ перамагае. Але тут варта зазначыць, што ў гэтым навучальным годзе і ў папярэднім ужо пэўныя студэнты сутыкаліся менавіта ў Польшчы з рознымі перашкодамі для навучання ці паступлення ў польскія універсітэты. У гэтым навучальным годзе сітуацыя яшчэ больш пагоршылася, таму тут, канешне, варта назіраць за дынамікай у абоіх краінах. Яшчэ пара слоў пра Беларусь. У Беларусі агулам студэнтаў становіцца штогод менш, як я казала на пачатку, прыкладна на 5%. Вось у 23-24 навучальным годзе можна толькі заўважыць, што трошачкі больш стала студэнтаў, чым у папярэднім годзе навучальным.
Але увесь гэты плюс бярэцца праз замежных студэнтаў, якія актыўна прыязджаюць у Беларусь навучацца. Штогод колькасць замежных студэнтаў у Беларусі расце. Адзіная прасадка такая была ў якраз такі 22-23 навучальным годзе. Я думаю, праз зразумелыя ўсім прычыны. Але ў 2023-2024 годзе сітуацыя з замежнымі студэнтамі ў Беларусі поўнасцю выправілася, нават стала іх яшчэ трошачкі больш. І судзячы па ўсім, у гэтым навучальным годзе іх хутчэй за ўсё таксама будзе больш. Я коротка тады распавяду пра асноўныя вынікі, што колькасць студэнтаў у Беларусі зніжаецца, але пры гэтым дынаміка амаль ва ўсіх краінах, пра якія сёння вам расказала, расце. Дынаміка пазітыўная, што можа сведчыць толькі аб тым, што беларускія студэнты не зацікаўлены ў беларускай адукацыі па тым ці іншым прычынам. Колькасць беларускіх студэнтаў расце, але тут так варта зазначыць, што пасля 2020 года ў шмат якіх краінах, а ў Польшы якраз пасля падзеі 2022 года назіраўся гэты выбухны рост колькасці людзей. Яшчэ варта зазначыць, што ўсе тыя краіны, пра якія сёння расказала, гэта краіны, якія прапануюць навучанне бясплатна на тых ці іншых умовах. У Польшы, Чэхіі і Расіі, Польшы, Чэхіі і Нямецчыне гэта бясплатная адукацыя на польскай, чэшскай і нямецкай мовах. У Літве ёсць ЕГУ, дзе можна навучацца бясплатна, карыстаючыся рознымі стыпендыямі. У Расіі ёсць спецыяльныя квоты для беларусаў, дзе можна навучацца бясплатна. І тут можна падсумаваць, што асноўнымі кірункамі для студэнцкай такой міграцыі ўсё яшчэ застаюцца Польшча і Расія. Трэба назіраць далей, каб прасачыць гэтую дынаміку, ці не зменіцца гэты парытэт. Як гэта было 10 гадоў таму, беларускія студэнты абіралі Расію, зараз яны абіраюць Польшу, але так, гледзячы на дынаміку, ўсё гэта можа змяніцца. Андрэй? Так, я таксама на заканчэнні хацеў бы адзначыць ці падкрэсліць той факт, што прыцягальнасць заходняй адукацыі, заходняй будзем лічыць усё, што там знаходзіцца ў Еўрапейскім Саюзе, гэтай адукацыі з'яўляецца вельмі высокай, і цікавасць да гэтай павялічваецца, нягледзячы на тое, што самі адносіны паміж Беларусю і суседнімі краінамі значна пагоршыліся за апошнія гады. То мы бачым вялікі разрыў паміж палітыкай беларускай дзяржавы і накіраванасці ці імкненняў для, прынамсі, многіх беларускіх грамадзян. Гэта тэндэнцыя, напэўна, нельга лічыць яе абсалютна пазітыўнай, таму што, па-першае, гэта сведчыць пра тое, што ўнутры краіны адукацыя становіцца менш прывабнай. Напэўна, мы можам так рабіць такі вывад, хаця, канешне, гэта яшчэ патрабуе сваёй праверкі. Акрамя гэтага, любая адукацыя за мяжой гэта вельмі часта, на жаль, значыць эміграцыю. Далёка не ўсе вяртаюцца, дакладнай статыстыкі няма, але ёсць, так скажем, адчуванне, што абсалютная большасць тых, хто атрымлівае адукацыю ў краінах ЕС, яны не вяртаюцца. Тое самае тычыцца, дарэчы, і адукацыі ў Расіі. Таксама тут ёсць вельмі супярэчлівыя лічбы, але для большасці гэта таксама сродак знешняй мабільнасці. Это значыць, што Беларусь яна губляе значную частку моладзі, і без нейкіх там спецыяльных умоваў гэтыя людзі не будуць вяртацца. Гэта першы момант. І другі момант геапалітычны, які ўжо таксама Ліза адзначыла,
Лічбы пры гэтым паказваюць, што прыцягальнасць Расіі ў якасці накірунка для адукацыі крытычна знізілася за апошнія 10 год. Нягледзячы на тое, што апошнія гады ёсць розныя стымулы з'явіліся новыя для таго, каб беларусы ехалі ў Расію. Гэта дадатковыя стыпендыі, гэта магчымасць бясплатнага навучання і іншыя. Але мы не бачым крытычнага росту цікавасці. І тым ліку мы не бачым уплыву на гэтыя потокі крызісу ў стасунках паміж Беларусю паміж Беларусю і Расіяй з аднаго боку, да, і заходнімі краінамі з іншага боку, негатыўнай прапагандай, стварэнне негатыўнага вобразу захаду, да, які мы таксама бачым у дзяржаўных медыя, як расійскіх, так і беларускіх. Все гэта, прынамсі, пакуль што істотна на выбар беларусаў не ўплывае, і тыя, хто хоча атрымаць адукацыю за мяжой, пераважнай сваёй большасці выбіраюць краіны ЕС. Што таксама з'яўляецца некай такім важным назіраннем для таго, каб больш цэласна разумець не толькі уласна сітуацыю ў адукацыйным сектары, але і сітуацыю ў Беларусі увогуле. Дзякуй. Дякую. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за прэзентацыю. Так, дзякуй вялікі за даследаванне, было цікава. Але наколькі, адкажыце, наколькі для вас былі прадказальнымі гэтыя вынікі і, магчыма, было нешта, што вас усё ж такі здзівіла ў гэтых выніках? Ну, асабіста мяне больш за ўсё, конечно, здзівіла настолькі пазітыўная дынаміка ў Еўропе, асабліва ў апошнія гады, то бок зразумела, што людзі імкнуцца трапіць у Еўропу, але я дакладна бачу, што умовы для таго, каб людзі трапілі ў Еўропу ці ў еўрапейскія навучальныя установы значна пагаршаюцца, але бачна, што людзі гэтыя ўсе перашкоды можа не вельмі з лёгкасцю, але пераходзяць. З іншага боку, ўсё ж такі цікава, што Расія вяртаецца, спрабуе вярнуцца да гэтых былых пазіцый і уводзіць усе гэтыя палепшэнні. Можна з ЦТ зараз паступаць у расійскія вузы, вводзяцца квоты. Бачна, што гэта ўсё адно гульня з беларусамі, з пошукамі нейкіх новых інтэлектуальных ресурсаў для сабе. Канешне, хацелася б, каб усе гэтыя людзі, якія і ў Расію, і ў Еўропу з'язджаюць, мелі магчымасць атрымліваць адукацыю ў Беларусі, якасную адукацыю, і мелі магчымасць вяртацца ў Беларусь, каб усе гэтыя веды прымяняць. Таму што, як адзначыў Андрэй, канешне, шмат для каго гэта адзначае такую незваротную міграцыю. Шмат хто з гэтых людзей, якія з'ехалі, якія маглі бы быць вельмі карыснымі для Беларусі, сёння, зараз, у будучыні ўжо могуць і не павярнуцца. Для мяне асабіста, напэўна, асноўны пункт — гэта разрыў паміж еўрапейскім накірункам адукацыйнай міграцыі і расійскім. Я думаю, што гэты разрыў будзе меншы, прынамсі на пачатку даследавання, да, тому што все-таки у публічнай сферы у нас звычайна гэтыя накірункі разглядаюцца як раўназначныя. І больш за тое, традыцыйна, фактычна 25 год пасля распаду Савецкага Саюза якраз такі расійскі накірунак абсалютна дамінаваў. Але за апошнія 10 год сітуацыя змянілася драматычным чынам, і зараз мы бачым, што Еўропа значна апярэджвае Расію. Цяжка сказаць, цяжка прагназаваць, да, наколькі гэта сітуацыя устойлівая, і наколькі уліванні фінансавыя Расіі ў гэту сферу змогуць сітуацыю змяніць, але на дадзены момант яна такая.
Адкажыце і можа папраўце мяне, калі я памылілася, вы казалі, што адукацыйная міграцыя расце на 10% штогод, і гэта датычыцца адначасова і Еўропы, і Расіі, ці толькі Еўропы? Гэта хутчэй толькі Еўропа, то бок прыкладна такой сярэдні тэмп росту, так это прыкладна 10%, там 6-10 штогод. Наконт Расіі, як я адзначыла, да 2022-2023 года як бы колькасць беларускіх студэнтаў у Расіі змяншалася, то бок гэта такая даволі новая рэч. Вось толькі ў 22-23 навучальным годзе першы раз адбыўся рост, і вось гэта працягнулася ў 23-24 навучальным годзе, але паглядзім, што будзе далей. А ці ёсць у вашым даследаванні, то бок вы лічылі толькі нейкія агульныя тэндэнцыі, ці ёсць нейкая разбіўка там па напрамкам, ну, хто там, не ведаю, з'язджаюць там праграмісты, медыкі, ці проста агульныя лічбы у вас? Ну вось, на жаль, не ўсе краіны могуць такую падрабязную статыстыку прадставіць, то бок гэта трэба ўжо асобна з рознымі статыстычнымі агенцамі размаўляць. Па некаторых краінах можна паглядзець такое, але зараз, канешне, не могу такія лічбы даць. Можно, я, например, по Литве могу сказать. Это потому что другая краина, да, ЕС по колькости студентов. Ну, там домінуюць гуманітарныя дысцыпліны. Гэта, па-першае, ігу, конечно, які там займае прыблізна вот з тых 1500, ну, чалавек 900, там, 1000, гэта прыпадае на ігу. А з тых, хто вучыцца ў іншых універсітэтах, недзе каля траціны гэта тэхнічныя спецыяльнасці, астатнія гэта сацыяльныя дысцыпліны, хутчэй сацыяльныя, да, вот уласна гуманітарных, калі мы кажам пра гуманітарныя, як гісторыя, філалогія, то натуральна не шмат. Колькі ведаю сітуацыю ў Польшы крыху іншая, і там доля тых, хто займаецца тэхнічнымі спецыяльнасцямі вышэй, і таксама больш сегмент звязаны з бізнесам, эканомікай, но але дакладныя лічбы яшчэ трэба будзе пераправерыць. Але калі так сказаць агульна, то на самой справе ўсе спецыяльнасці запатрабаваныя. То есть мы не можем сказаць, што ну, мне так просто інтуітыўна, да, падаецца, што калі мы паглядзім на структуру студэнцтва ў Беларусі і на структуру студэнцтва, якое выехала, чым яны займаюцца, то, напэўна, крыху больш будзе тых, хто цікавіцца сацыяльнымі дысцыплінамі. Ну, сюды я буду ўключаць эканоміку, а таксама менеджмент, там, права. А доля тэхнічных там, медыцынскай адукацыі будзе ніжэй, але пры гэтым все адно яна будзе. То есть все адно міграцыя людзей, якія хочуць атрымаць тэхнічную адукацыю ці адукацыю ў натуральных дысцыплінах, гэта доля все адно дастаткова высокая. Дзякуй. Яшчэ адно пытанне тады. А ці адрозніваюцца рэгіёны Беларусі па колькасці студэнтаў, якія з'язджаюць, і куды з'язджаюць студэнты з іх? І ці у вас ваша даследаванне не было гэта улічна? Ну, на жаль, это немагчыма зафіксаваць, таму што мы это атрымліваем і збіраем інфармацыю з еўрапейскіх статыстычных агенцый. Яны не вядуць улік, яны ведуць улік выключна па крытэрыю грамадзянства. То есть вот колькі грамадзян Беларусі мы можам ведаць, а ўжо часам можна атрымаць інфармацыю пра іх полавую прыналежнасць, вот такія рэчы, да, сацыяльна-дэмакратычныя, але пра рэгіёны не збіраюць. Ну, прынамсі, я нідзе не бачыў, я думаю, што хутчэй за ўсё няма. Вот па рэгіёнам унутры Польшы, напрыклад, ці Літвы, ці там Нямецчыны, вось гэта мы можам інфармацыю сабраць. Там вот у Польшы, напрыклад, пасля Варшавы ідзе Люблінскае ваеводства на другім месцы, да? Хаця ў нас пра гэта не так часта кажуць. Вот. Ну, але што тычыцца вот адтока уласна з Беларусі, з якіх рэгіёнаў, то, на жаль, не.
такой магчымасці не маю, мне падаецца, яе няма ў прынцыпе, таму што малаверагодна, што гэта інфармацыя статыстычнымі органамі яе збіраецца. А вось калі не секрет, на пачатку вы давалі дадзеныя, я так разумею, вы пыталі бацькоў будучых абітурыентаў, куды яны хацелі б адправіць сваіх дзяцей. А калі не секрет, колькі удзельнічала ў гэтым апытанні? 1002 чалавека, гэта было онлайн апытанне, ну, стандартнае там па выбаркі. Это тычылася не толькі бацькоў, тычылася дарослых людзей увогуле. То есть это было гіпатэтычнае пытанне, у тым ліку для моладзі, якая яшчэ дзяцей не мае, але можа мець, альбо ты людзі, якія ўвогуле ніколі дзяцей не мелі. Вот каб просто гіпатэтычна вам трэба было б накіроўваць, то есть куды б вы накіравалі. У гэту выбарку былі ўключаны толькі тыя людзі, якія жывуць у гарадах з насельніцтвам больш за 5000. То есть, ну, можна сказаць, гэта больш пра гарадское насельніцтва. Дзякуй вялікі. І апошняе, мабыць, пытанне, дзе можна будзе, калі, па-першае, і дзе можна будзе пазнаёміцца з вынікамі даследавання, ці будуць яны апублікаваныя? Так, праз некалькі тыдняў будзе надрукавана тэкставая справаздача пра даследаванне, і там можна будзе пачытаць вынікі у большых дэталях. Адпаведна, там будзе больш лічбаў, больш краін, і можна будзе бачыць сітуацыю у большых, значна лепш бачыць гэту сітуацыю і зрабіць аналіз у большых дэталях. Дзякуй вялікі, дзякуй. На гэтым мы развітваемся з вамі і сачыце за нашымі прэзентацыямі ў тэлеграм-канале прэс-клуба. Дзякуй. Дякую. Что, все, так, подключаемся. Так. Ну все.